Гэта Белсат Music Live. У нас гучыць актуальная беларуская музыка. Стыль неістотны, галоўныя эмоцыі і жывы гук. Сёння да нас у госці завітаў вузет-аркестр Змітра Вайцюшкевіча. Мы доўга дамаўляліся са Змітром на гэтыя здымкі, бо злавіць яго ў Менску практычна немагчыма. Нягледзячы на перашкоды і забароны, артыст не збаўляе абароты і актыўна гастралюе. Вайцюшкевіч з тых артыстаў, які зрабіў сябе сам. Ён пачынаў у складзе гурта «Палац», дадаўшы ў беларускія народныя спевы сучаснага каларыту. Музычныя пошукі ён працягнуў у гурце «Крыві» разам са сваёй першай жонкай Веранікай Кругловай. Кропка адліку ягонай сольнай кар'еры – нумар «Аргентынская танга» у народным альбоме. Твой голод як ветер, твой позірк як студня. Дай мне напіцца! Я хочу піць! А пасля ён спяе, магчыма, самую важную песню пачатку нулявых «Я нарадзіўся тут» з аднайменнага праекту, пасля якой вырашыць заснаваць уласны гурт «Вузет-оркестра». Вайцюшкевіч дае канцэрты ў Чэхіі, Літве, Польшы, ЗША ды Канадзе, але вельмі рэдка выступае на радзіме. Пасля таго, як спявак падтрымаў свайго сябру і суаўтара песен Уладзіміра Някляева на прэзідэнцкіх выбарах 2010, ён фактычна сутыкнуўся з забаронай на прафесію. Але выканаўца не складае рукі ды ідзе наперад. І моя мама, доўга-доўга жыві. Я нарадзіўся тут, у краіне пад шэрым небам. Я нарадзіўся тут, у краіне прапіскі і чорнага хлеба. Я нарадзіўся тут, у краіне прапіскі і скручаных кранаў. Я нарадзіўся тут, у краіне сотняў парушаных храмаў. Радзільня, дзіцячы садок, школа ды інстытут. Я нарадзіўся тут. Воу-воу-воу-воу, я буду жыць тут. Я буду жыць тут. Я буду жыць, я нарадзіўся тут. Дзе нараджацца было небяспечна. Я нарадзіўся тут, я тут жыву, і мне тут яшчэ не ўсё дарэчна. Я нарадзіўся тут, о, таму гэта моя краіна. Я нарадзіўся тут, на 5 стагоддзяў пасля Францыска Скарыны. Радзільня, дзіцячы садок, школа ды інстытут. Я нарадзіўся тут. Я буду жыць тут. Я буду жить тут. Я нарадзіўся тут, дзе білет у адзін бок — гэта шанец для тых, хто не згодны.
Я народился тут, я тут живу, и мне тут яшчэ не ўсё роўна. Я ведаю, што паслязаўтра на наших калгасных палетках замест пустазелля і палыну узыйдуць белыя і чырвоныя кветкі. Радзільня, дзіцячы садок, школа ды інстытут. Я нарадзіўся тут. Я буду жыць тут. Я буду жыць тут. Я буду жыць тут. Галоўная амаль што рэгі песня нулявых ператварылася ў такі сумны беларускі блюз. Што на гэта паўплывала? Перасэнсаванне словаў ці нешта іншае? Мне здаецца, што ёсць там кропля праўды менавіта ў гэтым сумным блюзе. 20 гадоў прайшло, нічога не змянілася. Вось шмат хто з'ехаў за мяжу і ўжо апраўдаў свой ад'езд. А тыя, хто засталіся тут, знаходзяцца ў стане такім адказу на гэта пытанне. Таму, напэўна, можна зрабіць гэтую песню ў стылі дыска, таксама ці ў нейкім іншым стылі. Гэты стан мне адпавядаў, мне прыгожы нізкі голас, чаму б не выкарыстаць так, каб дзяўчатам это спадабалася. Але я так разумею, што у вас было шмат магчымасцяў з'ехаць за мяжу на стала. Чаму не скарысталіся імі ці не шкадуеце? Тут моя жонка кажа, што я апошні, хто пакіне эту краіну. Вось, але напэўна, таму што я часта і так езджу. Каб я не ездзіў, то я б, напэўна, з'ехаў. І не так даўно я быў у Амерыцы, у Канадзе, і размаўляў з беларусамі, пытаў, як яны там, якія часы яны з'язджалі. Шмат хто з'язджаў у 97-м, 98-м. Я якраз тады пачынаў будаваць сваю кар'еру і, відаць, не думаў пра эміграцыю. Каб 20 гадоў таму з'ехаў, то ого-го. Толькі цікава, ці спяваў бы я. Амаль 20 год прайшло ўжо, як выйшла гэтая песня. Што пазітыўнага за гэты час можаце адзначыць змена ў нашым грамадстве, можа быць? Каб не толькі пра сумнае ўсё ж мы размаўлялі. Па-першае, не так усё сумна. Вы святлейшага чалавека за Вайцюшкевіча на беларускай сцэне не знойдзеце. І больш аптымістычнага. Па-першае, 20 гадоў назад было 5 ці 6 беларускамоўных гуртоў. Зараз іх шмат. Зараз таксама яны шукаюць хлеб штодзённы і дзе б паехаць і дзе б зарабіць. Мне здаецца, што 20 гадоў патрэбны, каб зааналізаваць і зразумець сябе, сваё месца. Вось як бы тут, дзе ты нарадзіўся. З пункту гледжання гісторыі гэта кропля. Канечне, жыццё шкада маладых прыгожых гадоў. Вось, но тым не менш, не ўсё так кепска, нешта развіваецца, недзе моладзь вельмі шмат і актыўна займаецца не толькі музыкай, а займаецца мастацтвам, займаецца навукай, медыцынай і па-беларуску, ім это цікава. І за гэтыя 20 гадоў беларуская ідэя не перастала быць атракцыйнай. Яна зараз яшчэ больш можа быць атракцыйнай і такая небяспечная для ўладаў. Калі крыху пафантазіраваць, якой вам уяўляецца ідэальная Беларусь? Трэба тут нічога не фантазіраваць, дастаткова пераехаць ужо брузгі, альбо там шмат сваіх праблемаў і ў Літве, і ў Польшчы, і ў Латвіі, Эстонія. Хацелася б, канешне, такого шведскага шчасця. Там таксама ёсць і шведскае няшчасце. Вось, тым не менш, яны адкрытыя для ўсяго свету, але не забываюць пра сваё, яны не баяцца холаду, яны не баяцца вятроў, яны не баяцца рабіць нейкія цікавыя ўчынкі. Я думаю, што беларусам патрэбна паверыць у свае сілы ўласныя, што я гэтага варты, можа быць, нават быць такім троху нахабным. Вось это як бы мы такія глядзім налева, направа. І так все думаем, калі там яны там разбяруцца, і тады мы ўжо там в агарод улезем і там забярем, што застанецца. А нічога не застанецца.
Спадзяюся, што нашы гледачы прыслухаюцца да гэтых вашых словаў. А пакуль прапануем вам выканаць наступную песню. Што гэта будзе? Песня «Стяг» на верш Владимира Некляева. Луна не с короны на вековых ветрах, наш ад крыві чырвоны, ад болю белый стяг. Наш бел чырвоны белый, небесны вольны смелый, наш бел чырвона белый, наш стяг, наш стяг, наш стяг. Бясконца наша мара аб свабодзе вядзе нас па зямлі і па вадзе, як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе. Айчына, Бог і гонар, малітва на губах, крывіцкая пагоня нясе наш крэўны сцяг. Наш бел чырвона-белы, нябесны вольны смелы, наш бел чырвона-белы, наш сцяг, наш сцяг, наш сцяг. Бясконца наша мара аб свабодзе вядзе нас па зямлі і па вадзе, як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе. Пагоня не спыняе ні боль, ні кроў, ні страх, і над крывіцкім краем, як птах, лунае сцяг. Наш бел чырвона-белы, нябесны вольны, смелы, наш бел чырвона-белы, наш сцяг, наш сцяг, наш сцяг. Бясконца наша мара аб свабодзе вядзе нас па зямлі і па вадзе, як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе, як зорка, што ніколі не ўпадзе. Калі вы не супраць, пасля такой патрыятычнай тэмы прапаную перайсці да лірычнай інтымнай. Як з вамі без гэтага? Бо ў гэтым разабрацца так жа складана, як і з колькасцю вашых альбомаў. Ведаю, што вы неаднойчы былі жанаты. Ці гэта быў карысны досвед? Ну, любы досвед, ён карысны. Не ведаю, ці як бы так пачаў бы я, каб вярнуцца ўсё, і так жаніўся б я, ці разводзіўся. І зноў, гэта ўжо іншая справа. Але маю досвед, маю нейкі досвед. Можа быць, не самы лепшы, і тут якраз такі прыкладу да паўтору нямашака. Але маю, ёсць што згадаць. Нават часам думаеце, што гэта ўсё адбывалася не са мной. Але ёсць сведкі, так што яны могуць і пацвердзіць, што быў такі. Была такая справа, так. А якія адносіны паміж жонкамі?
Добрыя адносіны, яны зараз сябруюць, нейкім чынам яны зараз нават жывуць, ну, не разам, ну, хаця б у адным горадзе, прычым яны жывуць у Берліне, вось, і Вераніка Круглова, гэта не сакрэт, была маёй першай жонкай. Зараз нават з маім старэйшым сынам зрабілі нейкі бэнд з жонкай другой, з Аленай, яны, ну, можа, не сябруюць, але кантактуюць, атрымліваюць альбо перавозяць нейкія пасылкі ад мяне адна другой. Так што... Чым вас радуюць вашыя дзеці? Вось Язэп, Стэфанія, можа быць, да чаго праяўляюць схільнасць і кім вы іх бачыце? Ну, якби тут у кожнага з музыкантаў запытаць тых, якія ўжо жанаты і маюць дзяцей, што дзеці ўсім радуюць, нават і калі там нейкімі такімі дзіўнымі рэчамі, да якіх ты пакуль што не прыгатаваны. Але мне падабаецца у Язэпе якраз ягоная накіраванасць на беларускія справы. Ён ведае, які сцяг правільны, калі так можна сказаць. Вось ён як не пераносіць несправядлівасць, это як бы страшна. Такі... А чым займацца? Кожны бацька скажа, што хай робяць, што хочуць. Але як дойдзе да справы, паглядзім, ці дазволіце вы ім рабіць, што хочуць. Ну, Язэп вельмі любіць прадаваць дыскі на канцэртах, і прычым ён патрабуе большую частку грошай сабе за гэта. Я говорю, а я кажу, што ты яшчэ гэта не запрацаваў, смаркач, вот табе 20 злотых, ідзі. І ён страшна пакутае, што несправядліва падзяліў. А пра дачку што распавядзеце? Такая зорачка у вас расце. Ну, я ж баюся сурочыць. Слава мае 2 дачок. І за дачкамі ввогуле назіраць такая цэлы досвед для мужчыны. Я паўтаруся, скажу, што дзякуючы Стэфаніі я зразумеў усіх астатніх жанчын свету, нават тых, каго крыўдзіў несправядліва. Зараз вось як бы ўсё па-іншаму было. Я неяк заўважыла, што з дзецьмі вы размаўляеце ўсё ж па-руску. Ці так гэта? Па-рознаму. Я чалавек, які, напрыклад, нанач чытае дзецям казкі і толькі па-беларуску. І, значыць, не маем столькі кніжак, каб столькі... Я весь час перакладаю гэта, ну, онлайн, і Язэп мне адказвае, калі ему нешта патрэбна, і ён мяне просіць па-беларуску. І вось. Праблема існуе, ну, я да гэтага спакойна стаўлюся. Я да беларускай справы прыйшоў пасля Трасянкі бярозаўскай. Вось. І, напэўна, будзе такі момант, калі яны будуць вырашаць, але беларуская мова ў нас як бы не на другім месцы. Яны ведаюць, хто іх тата, мама, і што такое беларуская мова. Ну, стараемся. Можа быць, не так, як хтосьці іншы, але прысутнасць ёсціка. Казкі чытаеце, а ці спяваеце свае калыбельныя, вось калыханкі, якіх быў цэлы альбом? Дзеці ходзяць вельмі часта на мае канцэрты. Ім дастаткова... І мы спяваем, і робім нейкія ўсё ж такія міні... У хаце ёсць і скрыпкі, і клавішы, і фартэпіяны, некалькі штук. І яны стараюцца удзельнічаць у гэтым. Што ж, пасля такой нашай лірычнай гутаркі хацелася б працягнуць не менш лірычнай песняй. Што гэта будзе? Песня на верш Владимира Караткевича «Мора, гранітныя хвалі». Мора, гранітныя хвалі, ад ветру чырвоныя людзі. І ты, што мяне кахаў, і болей кахаць не будзеш. Даўнія вежы суровыя, сухім палыном і узлётам, сатканыя з нашай любові, са скалаў тугіх і журбой. Якая бязглуздая сіла, якім акрываўленым рань грані ў іх разбурыла разам з нашым каханнем, а я застаюся як з Богам навекі, навекі пакуты.
твои пешотные ноги, в гнездо мое место покой. Вспоминаю, як кляты скалы колеру перца, вуснаў твоих гранаты, сердце бітё под сердцем, на скуры кропляў каралі, от солнца медные груди, кахала мяне, ты кахала. Не будешь, не будешь, не будешь. Пэўна, адна з самых прыгожых і кранальных песень Змітра Вайцюшкевіча зараз прагучала ў студыі Белсат Music Live. Шчыра дзякую вам за гэта выкананне і за ўвесь сет, які вы нам сёння падаравалі. На здароўе. Для вас спеў не толькі бы на Белсаце, дзе заўгодна. Я гэта запомню. Сённяшняе выданне Белсат Music Live даступнае для прагляду на сайце Белсат.eu, а таксама на партале Тузін FM і ў нашых суполках у соцсетках. А нас чакае яшчэ прэм'ера ад Вузет оркестра. Сустрэнемся праз тыдзень з новымі героямі. Я помню тую, что кахал, якую на руках люлял, куплял перстенки золотые. Теперь я им не только снить, были перстенки, может быть, хоть золотые, дынятые. И быть там музыка не тая, а тая, где она живет. Ти в небе птушкою летает, ти в море рыбою плывет. Бог дам мяне ведет, я на по суше и воде, иди бесследная, святая. Я распалял сердце жар, я столько померял гитар, шукал, якая лепей грає. Але у душі таївся жаль, ніби там не сапраўды баль, ніби там музика не тая, ніби там музика не тая, а тая, где она живет. Ти в небе птушкою летає, ти в море рибою пливе. Бог там мяне веде, я на по суше и воде, иде бесследная, святая. Сярод усіх, хто у світі ёсць, я быццам випадковий гость, якого всі питають, хто ти. А я питаю, хто яна, з якої би я не ведав сна, а тільки зорні польоти. Ніби там музика не тая, а тая, де вона живе. Ти в небі птушкою летає, ти в море рибою пливе. Бог там мяне веде, я на по суше и воде, иде бесследная, святая. И быть там музыка не тая, а тая, где она живет. Ти в небе птушкою летает, ти в море рыбою плывет. Бог там мяне веде, я на по суше и воде, иде
бесследные, святая. И быть там музыка не тая, а тая, где она живет, где в небе тушкою летает.